Вітанкі, меня зовут Кацярына, гэта канал Код-Код, і мы вось працягваем пазбегнуць куба. Выбачайце, калі ўжо гэта серыя камусьці надакучыла, але я проста такі чалавек. Я калі на чымсьці фокусуюсь, то мне трэба да канца дапрасці, і з Rusty Lake ці Cube Escape гэта проста вельмі проста зрабіць, таму я трошкі таго паехала, цётачка, галавою. Але што зробіш? Будуць у нас актыўныя гульні. Давайце вось год скончым на чымсьці простым і адначасова травмуючым. Як усё на гэтым канале. Тут няма ніводнай гульні, якая цябе неяк не травмуе. Нават Флоранс таксама мае такія аспекты. Вось, сёння ў нас пазбегнуць куба тэатр. Вось, і пасля яе мы ўжо зноў будзем вяртацца да Іржавага возера. А там травмуючага контента будзе колькі шмат. Так, тэатр. Паехалі. Ага, 1972 год. Усё яшчэ. Нагадваю, што возера змяніла мае ўспамінні. Моё мінула не тое, якое павінна быць. Я вырашыў, каб куб мяне накіроўваў. Так, у папярэдняй серыі сапраўды быў дзень нараджэння нашага дэтэктыва. Дэйлу спаўнялася 9 гадоў, і калі вы памятаеце, то там прыйшоў спадар Трусік і зрабіў пау-пау-пау-пау. Так, вяртаемся на год назад, у 71-й. Мы ў бары. Вітанкі. Дай гэтаму мужчыне выпіць. А якому гэтаму? А ты хто? О, стойце. О, наша жанчынка! Драгі Боб, як ты ведаеш, я адчувала сябе нядобра апошнім часам. Я застануся на гэтым возеры, пра якое я табе распавядала. Я выбачаюся за то, як усё пайшло. Магчыма, мы сустрэнемся ў іншым жыцці. У іх былі стасункі. Коктейль. Стойте. Стой, я не прочитала. Так. Не. О. Раз. Два. И 2 джуса. Раз. Два. Теперь что? О, отшивку дали. Ну, дадуть. Во. На. Открутка. Это коктейль открутка, я не поглядела. Что? Літаральна открутка. Ведаеце, пачуццё гумару стваральнікаў гэтай серыі гульні мяне... У меня есть пытанне. Ага, шоу пачнецца, калі ліхтарыкі выключацца. А што за шоу? Што у нас тут? О, тут нічога тыпу не малі, ёсць пытальнік. І мы сябе бачым, бачыце, міргаем. Во, наша жанчынка. Гэта мы таксама бачылі, спадар вось гэта з папярэдняй гульні. Наша ахвяра. Гэта мы таксама бачылі. І гэта мы бачылі. Гэта ўсё вядома. Тут нічога. Мёртвы твар. Ага. А што трэба сыграць? Не ведаю. Блін, я нотнай граматы не ведаю. А што гэта? А як у гэта гуляць? Ага, тут у нас будуць сімвалы, гэта мы ведаем. А што тут? Штепселя не хапае.
з дапамогай адкруткі мы якраз такі даробім. Так. Праграма нашага іржавого возера. Так, прадстаўленне пра спадара саву. О, жанчын... Гэта тая птушка, якую мы з'елі. Ага. Рыба і чаюк. Гэта тут, дарэчы, спасылка на ўсе гэтыя. Вось. Ад C, D, F, D, E, F, G, A, B. Я не разумею нотную грамоту. Типу. Падаецца, гэта тая загадка, якую мне трэба будзе падглядзець. Гэта ты мне проста даў назву, як называюцца гэтыя клавішы. Окей. А мне трэба, типу, будзе знайсці камбінацыю. Ого. Так, што у нас? Крывавыя мэры. Так, табаска і дзве крывыя. Ага, гэта я зразумела. Тут таксама... гэта парадак. Вось, гэта нашы былі гэтыя карціны, мы іх бачылі. І калі ісці так, то гэта у нас пытальнік, спадар крумкач. Так, ну-ка. Пытальнік, крумкач, душа, лес, рыба, жанчына. І мы іх, типу, павесіць павінны или націснуць просто? Ну, давайте паглядзім. Так, пытальнік, потым крумкач. Не, мы іх можем перавесці. Душа, лес, рыба, жанчына. А можа клікнуць на іх трэба было зараз? Не. Штосьці тут пакуль невядома. Гэта туалет мы схадзіць не можам. Ага, бачыце. І што, мы з дапамогай адкруткі гэта зробім? Да не. А як? Ну, зробім пакуль, давайте новый как-то. У нас крыві нема. Ты што-нибудь новае скажаш? Не, тут нічога новага не з'явілася. Што ты такое? Як тебе гуляць? Можа, тут чагосьці не хапае? Тут кіпа з загадак, але я не разумею, як яны працуюць. І у нас ёсць толькі адкрутка. Не. Ну, кола. А што з ім рабіць? Нет. Вось тое самае. Ну, ноты. Сі будзе такая, якая перекрэслена, але там две перекрэслены. Можна такія загадкі, якія могуць усе разгадаць. Агні не ўключаюцца. А навошта мне тады адкрутка? Пытанне. Яшчэ раз. Шоу пачнецца, калі ліхтары уключацца. Ага. Вось гэтае. А як іх уключаць? Дзе ваш шчыток? Ну... Не зразум. Увогуле. Гэта я не Ну, бачыце, яны не... Адкрутка таксама нічога не дае. Можа, тут адкрутка іх трэба падкаварнуць? Гэта таксама... Вось тут то таксама нічога. Пачакайце, ёй ідэя. Алфавіт. A, B,
C, D, F, G. Тобок, раз, два, три, 4, 5, 6. Отсюль і туди. По ідеї. Не факт. Ну, да. A, B, C, D, F, F, G. Ні? А може A, B, C, G. Ні. І ти Сі, так? Тут нет, тут. Ага, гэта яшчэ. Тады, слухайце, я не ведаю. Блин, я тупая. Вось, у нас же ёсць подказка. Dead face. Все, дайшло. Ачыўку за гэта мы не трываем. A, B, C, D, E, A, C, D, E, F, S, C, E. Ні? Я думала, тут Dead Face треба згуляць. Ну, калі гэта так. A, B, C, D. Яшчэ раз. Ну, правильно. Ціснем А, Б. Ой, не. Dead Face. D, Е, А, Д. А там пробела няма. Можа, он таму не лічыць? Але я не ведаю, куды прабел націснуць. Потым F, A, C, E. Dead face. Ой. Яшчэ раз. Просто і тут C. Я просто Я вибачаюсь. А ти сама будеш грати? Але тут Д. Ти тиснеш на С. А куди Д тоді дівається? Коли Dead Face треба зграти. Пу-пу-пу. Цікаво. А схема змянілася? Не. Гэта дзіўная загадка. А уключыць-то тебе як? Не. Ды. Слухайце, а чаго так цяжка? Ты ціснеш сюды. А што гэта? Хто мне падскажа? Вось тут, дарэчы, было бы класна стрым ладзіць. Добра, я не ведаю пакуль як разабрацца з гэтай рукой. Канешне, самы просты варыянт. Ага, ператаскивать трэба, я зразумела. Цікаво. Так і вверх ці ўніз, так? Тут так само. Ну так. Не, тут тоді я ўсё заблокую.
Ну, гэта лагічна. Каб вось гэта спусціць, і ён... А, куды вось гэты дзець? Тут або так, або так. Загадка. Так, гэта тут нічога не падвігаеш. Нават калі я зраблю так, то гэта ўсё равно закрывае вось гэтае. Гэта складана. Ну тут у любым выпадку яно добра складаецца, але вось гэтую як? Бо я не магу праз яе неяк парушыць. Тое ж самае, усё астатняе. Так, ціха. Я зламала ось... Так, не, я ўсё яшчэ зламала. Так, пачакайце, хай рэсетне. Не рэсетне. Ці вось. Вось у чым. Так, думай, голова, шапку куплю. Так, пачакайце, у меня нейкая была ідэя, і пра гэтую ідэю я зараз узгадаю. Во. Ну, слухайце. Я думала, тут усё, а тут не усё. Ага, ты толькі сюды можаш. А чаму ты такой сюды можаш? Тому што вось гэта табе перашкаджае? Зато я магу вось так рабіць. Ужо добра. Так. Ага. А ты можаш толькі так катацца. Я магу цябе сюды перавесці. Так. Опа! А вось. Ага, гэта каб... Вось гэта я разумею. Гэта я памятаю, гэта мы сюды клалі, і адкруткай мы, падаецца, яшчэ ў Seasons гэта рабілі. Так вось і на самой справе, як спадар сава выглядае. Гэта проста чал у масцы савы. Ён у нас вітае ў тэатры нашых думак. Маё імя спадар сава. Гэтым вечарам я пакажу табе 6 прадстаўленняў. Пра мінулае, цяперашняе і будучыню. Гэта час прадстаўлення. Ага. Так. Тая птушка спадарыня. Ой. Спачатку был ее капелюшек. Это я памятаю. Тут штосьці трэба будзе пакласці? Ага, трэба, каб быў баланс. Ага. А яны што, павінны быць? Штосьці трэба пакласць, каб яно было? Так, стоп.
што ў яе было? У яе было вось гэты капялюшак, гэта была першая. Потым гэта была маска спадара савы, маска спадара крумкача і пісталет. То бок мы павінны гэта дзесьці знайсці, так? Окей. Тут я не ведаю, тут я не разумею. Туалет мы ўсё яшчэ зайсці не можам. Але гэта вось у нас ёсць. А, можа, ты щось скажеш? Ні. Я не магу, у гэтым і праблема. Так, тут будзе магія монтажа, бо мне гэтую загадку прыйшлося падглядзець, а я просто паглядзела, я не глядзела разгадку, я глядзела у што ўвогуле. Карацей, яна паказвае, як за ёй трэба паўтараць. Вось. О! Ключ. Гэта ў туалет. Это дзякуй вялікі. Во. Сэрца знайшлі. Стойце, я не Так. О, гэта каб нам зрабіць крывавую мэр. А гэта мы сюды. Блин. Мне, конечно, распавядалі пра абратаваных дзяцей там у всякіх школах ці каледжах. Чаго? Мне трэба себе зноў сабраць? Я ненавіджу, калі гульня гэта робіць. О! Квадрат, матыль, цыцка, сонейка. Зразумела. Так, гэта сюды папам. Квадрат, матыль, цыцка, сонейка. О, ракавінка таксама была ў нас у папярэдніх частках. Так, тут будзе нейкая іншая камбінацыя, гэта таксама мы ведаем. Так, гэта мы паставім сюды, але ў нас пакуль няма крыві. Мужик, табе, можа, сэрца новае трэба? Не. Дзіцё? Ракавінку? Мог бы гэта. Шо? Та я разумею, дзе я табе крывы возьму? Нам крывя нужна. Так, а цябе паглядзім, можа... О! Тады так зробім. На самае лёгкае мы кладзем самае цяжкае. Ты халера, ты глядзі. А ну-ка. Не, гэта таксама апускаецца. Ты кажаш, баланс патрэбен, так? Ага. Паглядзім, хто колькі важыць. Ну, дзіцёнак такі трошкі важкі, конечно. Шо ўсё-такі рэч цяжкі-то? Перавешвае. Не давешвае. Ну, тыпу. Зацяжка. О! І штосьці яшчэ засталося? А можа, ўсё яны панізу павінна быць? Ну, тады... Што цяжэй, дзіцёнак ці сэрца? Дзіцёнак дзесьці тут... Сэрца цяжэй. Угу.
О, кветочку собрали. Во, першая выява адбылася. Шуху. О. Ага, я могу подымать. А опускать могу? Не могу. Не тое. А ось гэта... А, я толькі тут выше і ніжэй магу. Так, ну вось. Так. Во. Зараз бляре. Фігня питання. Трошки. Во. Во. Так, крыжик Сонейка, куб, трохкутник. Просто моргаешь. Окей. Крыжик. Сонейка. Куб. А, проскочила. Куб і трохкутник. О, Харві. Гэта то, што можам зрабіць. 2 сока. Тут то ли Галія, то ли Саша написано, я не ведаю. Сока 2 штуки, 1 штука, 1 штука. Окей. Давайте. Тут бы яшчэ ведаць, што гэта значыць. Што з гэтым рабіць? Так, давайте новый паспробуем коктейль зрабіць. Так, ачыўка номер 2. Так, коктейль Харві. На. На. Пей. Пі. Я вибачаюсь. О, дай. О, мы ему стираем успаміны про яго каханую. Ага. Угу, усё зразумела. Так, там было 1 штука, 1 штука и 2 кроплі. Шейк, шейк, шейк. Крывава мэра 3. Так, табе ўсё ж таки даваць. Ты упэўнены? Братан, у прошлый раз... Не-не... Братик, ты чаго? Братик. Ой. О, белый куб знайшлі. Тут лічбашкі трэба, а у меня няма лічбашак. А як хацелі выйти? Я не ведаю. Я хочу выйти. А як? На. Да вы што, здзекваецеся? А адкуль я ведаю, што значыць гэтыя сімвалы? Я яшчэ не разгадала гэтую загадку. Яшчэ адзін белы куб. Выпусціць? Фу, слава тебе, Боже. Меня выпустили. Страшно. И не зразумела. Ага. Во. Расставляние номер. О. Окей. Могу паліць? Не могу паліць. Кубик вам? Не трэба.
Так, у чым прыкол? Вада павінна сюды патрапіць, так? Так. Як мы можам гэта аб'яднаць? А што куды ідзе? Пачакайце. Тут вадзічка. Рыбцы вадзічка не патрэбна, так? Во, у нас ідзе сюды. А мы перакольнем... Не, так не пойдзе. Які іншы можа быць шлях? Ну, мы сюды штосьці дзесьці павінны заліваць. Вось. У нас павінна 3 варыянты. 3? Не, у нас 4 трубы, але у нас 3 увахода. Падаецца. Я там ведаю. Калі так, то вадзічка ідзе рыбе. Так. А павінна кветачцы. Вось. Прамы шлях гэта вось такі. Кветачка дала нам насенне. Вось. Гэтае насенне мы закінем куды? Складаны шлях. А чакайце, трэба штосьці прасцей знайсці. Вось наш Харый. Калі мы пойдзем у іншым накірунку, тады я насенне кіну сюды. Ты з'еў? Ты даў мне яйка. Окей. Яйка трэба на патэльню. Так? Лагічна. Яйка можа прыйсці сюды. Ага, во. Не, пачакайся. А чакайся, а як? Не, туплю. Усё яшчэ гэта ўваход? Во. Больш нічога. А рыбака, чарвячка то бок, трэба рыбцы даць, так? Рыба моя. Рыба моя. Так, рыба. У рыбы... Што я туплю? У рыбе ж можна зрабіць самы просты гэты самы. Не, мы не можам зрабіць рыбе самы просты, таму што сюды не пралезе. Вось ці гэты ход, ці той ход. Рыбе... Не, так гэты ход я не зробіш. То бок праз гэты пашлі. Так. Апа. Штосьці не тое. А што я не тое зрабіла? А чаму вада? Яшчэ раз. Калі так... А дзе мой чарвяк? Я его сюды закіну. Рыба? Ты чаго, рыба, ты куды? Я не... Хтосьці штосьці зразумеў? Я не. Тут у нас надпісы пашлі. Не. Усё яшчэ не разумею. Вось гэта. Ну, ладно. Вось спадар наш крумкач. Ой.
тобі треба? Що ти хочеш? Полічить хочеш? Ні. Ти дурний? Пам-пам, пам, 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 пам. Не. Карацей, гэта як з маўпачкамі, памятаеце, было? Немец сюди. А ось якого боку ти лічиш, ти мені скажи? 1, 2, 3? Ось так? Я зрозуміла, що мені за тобою. Піть будеш? А що значить, куди це тобою? Бляха. Дед, давай еще раз. 1, 2, 3. 1, 1, 2, 3, 1. 1, 2. Вот это я разумею. Ось это просто. Это для таких, як я. Что теперь? А, все? Добре. Так, пам'ятаю сезони. А, ми... Ось, ти повинен зробити. Зараз. У нас ёсць падказка. Гэта ягоная вось здымак. Трошкі у нас месяца, наша там квятнеючае дрэва, і яна стаіць. Слухайце, ды я амаль усё правильно зрабіла. Так, не цябе. Дрэва я толькі магу ў бок. Так, ось цябе трошкі падняць. Куб возьмеш? А, яе вышыню рамкі зараз паглядзім. Ага, рукі не павінны быць бачны далоні яе. То есть трошкі вось так. Ды месяц падцягнем. І шо? Що цяпер? Ні халера не зразумела. Так, вось у нас. Вось мы яе павінны паўтарыць. А на гэтым здым... Ну, тут дзень, таму месяца няма. І яна цалкам. І яшчэ раз у яго давайте глянем. Можа, по кубікам палічым. 1, 2, 3 радкі кубікаў тут павінна быць. Ага, трошкі за яе выглядвае. Добра. Пу-пу-пу. А гэта чаго? А тут як? А гэтыя рамкі чаго робяць? Фіга, а тут ёй нейкая падсказка? Ну тут яна таксама проста стаіць. Мо якая не её падсказка? Падказка?
Не, тут толькі... Што са мною здарылася? Слухай, дарэчы, пытанне. Нет, тут больше. Тут мы больше нічога не вылаем. Тут гэтыя. Жанчыны! Немагчыма з імі жыць, немагчыма без іх жыць. Ага. Дарэчы, не. Яшчэ раз пагуляем, а калі гэты шлях абраць? Усё роўна сюды вядзе. А гэта на выхад. Можа, тут ёсць нейкая падказка? Не. Хто з вас яшчэ што разумнага скажа? Тут вось нейкія пісьмены, але хто іх увогуле разбірае? Гэта я разумею, гэта парадак, як глядзець. Это ўсё як было. Што тут у нас павінна быць? Тупая ідэя. Ну, я так і думала. Не адразу, канешне, але ж думала. Тыпу, тут і рука, недзе так. О, патрапіла. Гэта тут. Патрапіла. Але мне патрэбна яшчэ 3 куба. Тыя 2 мы знайшлі ў яго башцы. Я сюды хацела? Сюды хадзіла? Я сюды не хацела. О, вітанкі. Жанчына. Пайшлі сюды. О, яшчэ бачу яго. Мы схелі. Тут мы былі, тут мы выходзілі. І гэта выхад. Окей, пытанне. Усё роўна 2 кубы. А дзе 5-то ўзяць? Дзе тут? О. А 5-й дзе ўзяць? Ты сама? Не, тут павінен быць 5-й. 5-й у тебя ў галаве? Давайте яшчэ раз пабродзім і калабродзім. Можа, я дзесьці не заўважыла? Так, тут куба не бачу. Тут куба не бачу. Тут у нас гэтыя незразумелыя дзверы. Сэрцайка, трохкутнік. Гэта таксама сімвал адтуда. Лічбаў я не ведаю. Ёсць тут шлях. Вось тут мы былі, куб забралі. Выхад. Гэты шлях. Тут былі, толькі што забралі. Жанчынку нашу тыкнулі. Былі. Забралі. Забралі. Вышлі. Куба няма. А нам патрэбны 5-й куб. Што ж з табой так складана-то? Жанчыначка моя. Дзе ўзяць 5-й куб? 5-й куб. Ай. Зноў магія монтажа. Я зноў сабой не ганаруся. Але тут увогуле было невідавочна. Просто трэба... Вось. Ну, не тое, каб невідавочна. Просто крыжык у нас 8 азначае. Рука нашая... Ага, гэта 2. 0, ну, 0, 2, 0. Вось, не, крыжык я не памятаю, якім быў. Во! 7 гэта што? Ага, вось, тут 7, потым 2. Гэта я памятаю. Лісточки. А сэрцайка 5. 7, 2, 8, 5. Так. Ой. Я ж да яго ў галаву шла. Мужчынка, пусціце. Так, ты 7. Ты 2. Ты
Т8. Тут буде, мені падається, Т5. 5. О. Тут чорний куб буде. Ну, такое собі, конечно. Ну, я так і ведала, що гэта будзе на отвар. Чого ти вяжеш? Яшчэ крывя? Мы тебя памятаю, ты так валялася. Ось, і у тебя тут некий надпись есть. Млын. Эй, глядзіце, спадар сава надзеў маску Дэла. Ты готова да апошняй выявы? Ягоныя ўспаміны належаць цяпер возеру. Калі іх дастаць, то гэта якраз такі пабудзіць гэтую корруптуцол, душу. Ага, 1 из 6. Угу. Я павінна абраць якое? Зара. Пачакайце. Гэта парадак? Ну, душа гэта у нас тыпу 3. Душа гэта вось... Штосьці незразумелае. Чаго ты круціць? Я павінна вас пераставіць. О, ребята. Цяжка будзе, але окей. А вы по колерам тут? По колерам. Так, першы у нас тады будзе вось гэтая жоўценькая. Стоп, давайте паглядзім, як яно павінна быць. У нас быў там... Ой, подсказка. Так, пытальнік, крумкач, душа, лес, рыба, жанчына. Так? Так. Пытальнік жоўты, то бок, які у нас парадак павінен быць. Жоўты, ружовы, чырвоны, аранжавы, сіні, белы. О, бляха, как бы гэта яшчэ запамятаць. Так, першы будзе жоўты. Так, ціха. Жоўты кажу. Спачатку жоўты, гэта пытальнік. Потом спадар крумкач, гэта ружовы. Потым душа, гэта чырвоны. Белы быў... Усё? Правильно зрабіла? Ну, я такая. Ты навучаешся наконт свайго мінулага і будучыні? Чым ты можаш стаць? Скончу сваё падарожжа. Улі? Так я яшчэ не ўсё разгадала, дзед. Пачакай. Тихо, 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 тихо. Зараз мы поедем. Ну, ачивки я просрала. О, брательник. До відзення. Зрозуміла. Сам privacy. Угу. Ну, да. Кольки там у нас? 4 ачивки? Уйди, уйди! Поехали, Теля. Будзе працяг. Ну, дзякую, зразумела. Так, мы не собрали з яечками. Ага.
Таму што я з першага разу відавочна не вырашыла гэтую загадку. Кактэйлі не з першага разу былі зробленыя. І штосьці яшчэ. Магчыма, кубы. Ай, добренька. Так, выйдзе сюды. Так, серыі пазбегнуць куба нам засталася гэта пячора і гэта парадокс. Парадокс, дарэчы, выйшаў асобнай гульнёй. Ён у гэтай калекцыі няма яго. Вось. Таму што я не памятаю. Ці то парадокс, таму што такая вялікая, вось гэта, умоўна кажучы, маленькія. Вось, а парадокс ці штосьці яшчэ. І вось якраз такі засталіся 3, падаецца, іржавых возера, ці 2, не памятаю. І якраз такі ўсё гэта, якія былі дадатковыя гульні, напрыклад, пра нашу жанчынку, Лаура, падаецца, ці Лора, неяк так яе завуць. Пра яе ёсць гульня і прось у гэтага мужчынку яейнага. Ёсць пра нашага Дэйла, нашага дэтэктыва асобная гульня і так далей, але яны не адносяцца да нашага асноўнага руху падзей. Так, бо вось нам паказваюць, што былі ў нашай Лоры праблемы, яна праз іх памірае, гэта вядзе вось да того, што Дэйл пачынае ейнай справай займацца, Дэйл уцягваецца ў гэта ўсё, вось праходзі нейкі свой шлях і так далей, і так далей. А ў гэтых дадатковых гульнях нам паказвае, што было до гэтага вось моманту, да таго, што Лора памерла, да таго, як Дэйл яе знайшоў і так далей. Зноў жа, калі я думаю, што гэтыя гульні таксама будуць пройдзены, таму што ўсё ж такі гэта адзіны сусвет, трэба, каб усё было скончана, але, магчыма, мы да іх вернемся, спачатку з гэтай асноўнай прасці бы, а потым мы ўжо да іх вернемся трошкі пазней, таму што, па-першае, у нас яшчэ не скончаная гэта наш прыстанак зла. Мы толькі да каналізацыі дайшлі, нарэшце. Гэта цудадзей, вядома. Гэта маленькія кашмарыкі. Гэта скончыць дэмку псіхатэрапіі вампіра трэба. Вось. І я яшчэ памятаю, што я абяцала зрабіць запіс серыі, дзе якраз такі маленькая міс Неўдала, спадарынька наша, і там вось якраз такі паглядзець іншыя выбары. Ці прывялі бы яны да чагосьці іншага, прынамсі нейкія экацэны паглядзець, якія маглі бы быць. Вось. Ой, спадкі хочацца, выбачаюсь. Так што працы хапае, а яшчэ калі мне хочацца штосьці на каляды зрабіць, бо шчыра кажучы, у калядны перыяд, акрамя як сядзець і гуляць у свае любімыя гулькі, мне нічого не хочацца. Вось. Зноў жа, гэта, па ідэі, павінна выйсці 26 снежня, таму тых, хто святкаваў, яшчэ раз хачу павіншаваць з раством, калі вы святкавалі. Спадзяюся, ўсё будзе у вас добра. Зычу ўсяго найлепшага. Засталося нам дажыць да Новага года. Тых, хто я, як у прынцыпе калядны цыкл, святкую, у прынцыпе, вас з калядамі вянчую. Вось, дарэчы, міфавлогія роднага краю, мне падаецца, не рабілі. Яны так не рабілі пра абрады, таму што калядны цыкл кожны дзень фактычна мае сваё некае назначэнне, і кожны дзень трэба сваёй дзейнасцю займацца. Вось. І зноў жа паразмаўляць пра сімвалы каляды і каляды. Таксама было бы цікава. У меня столькі ідэй, але ў мяне не мае ні часу. Нават не тое, што праблема часу, праблема ў грошах. Вось это ж была размова пра контент, і рабіць якасны контент на самай справе не такая праблема ў нашыя часы, але ўсё на гэта трэба грошы, таму што мне неяк трэба сябе забяспечваць, ведаеце, кушаць, купляць сабе адзенне, па рахункам плаціць. Вось, каб была магчымасць працаваць над контентам, бо я тут рабіла бы пра ўсё. У гульні нармальна б развівала свой мастацкі канал. Так, бо я там магла бы набыць сабе штосьці накшталт камеры і трыногі, і вось працэсы так
пра розныя штукі размаўляць, пра розныя там сродкі, чым можна там рабіць мастацтва, як можна рабіць мастацтва. Вось, пра кніжкі. Дарэчы, пра кніжкі падпісвайцеся, канал Нядбайная чытачка. Яна пра кніжкі апавядае, паказвае, якія новыя выходзяць, што спадабалася, што не спадабалася. Вось, вельмі раю. У нас ёсць падкасты пра кніжкі таксама, але вось я бы таксама вельмі пра кнігі хацела, але можа трошкі іншым плане, таму што я не скажу, што іншыя там падкасты ці хто дрэнна робіць, але ўсё роўна, па-першае, у нас бы былі бы розныя кніжкі, потому што я гэтага не прыхоўваю, я вельмі люблю замежную літаратуру, і якраз такі дзякуючы беларускім перакладам некаторыя кніжкі я вось толькі вось і змагла прачытаць па-беларуску, бо там па-расейску увогуле не цягнула, а на жаль, у арыгінале я там не магла. Вось, і я бы вельмі хацела якраз такі бы гэтаму прысвяціць, бо мне падаецца, вядома пра родную літаратуру, але хацелася бы і адкрыць пра замежную, зноў жа нават калі няма перакладаў там некаторых кніг па-беларуску, але тым не менш, у меня ёсць там веды пра гэтыя кнігі, і мне бы хацелася імі падзяліцца, каб зацікавіць, у прынцыпе, пазнаёміцца з гэтымі ці іншымі аўтарамі, сусветамі, ой, навушнікі зваліліся, і так далей. Пра гэта я не ведаю, штосьці яшчэ, стрымы весці, напрыклад, падключыць больш якасны інтэрнэт і мець магчымасць там некаторыя стрымы весці, проста каб вось з аўдыторыяй размаўляць, і таксама усялякія штучкі ад маленькіх гульняў до чыста каб пабавіць час, ці там штосьці маляваць, не ведаю. Некая такая актыўнасць, каб было прыкольна. Вось. І, ў прынцыпе, пра шмат чаго, але вось. Так, няма часу, потому што трэба зарабляць грошы. Няма грошай, не можаш рабіць контент. Вось і ўсё проста. Што паробіш? На жаль, я думаю, чаму такі больш беларускамоўныя актыўныя у TikTok, бо TikTok не так шмат патрабуе для выраблення сродкаў выраблення, як, напрыклад, той же YouTube і ўсё астатняе, таму можа быць. Але, зноў жа, патрэбны час і грошы, потому што падрыхтаваць на YouTube, зрабіць нарэзку маленькіх відэа, гэтыя відэа заліць на TikTok, потым заліць у YouTube таксама, прыдумаць да іх надпісы, час паглядзець, там гэта ўсё, карацей, страшэнныя схемы. Ось, таму я шчыра не разумею, гэта, ладзіць контент, гэта ўвогуле непроста. І я не разумею, гэта ляманта наконт таго, няма, пляха, зрабі. Шмат хто пачынаў нешта рабіць, але у гэтых людзей проста вось няма магчымасці працягваць той ці іншы. І я ўжо тут па сабе кажу, вельмі ўплывае то, які ты бачыш адказ аўдыторыі. Бо такого чалавека, як я, у меня гэта праблема. У меня праз мой разлад гэта праблема. Я намагаюся ад гэтага пазбавіцца. Тое, што усе мои дасягненні, яны невалідныя, пакуль хтосьці іх не прызнае. І, на жаль, у шмат каго ёсць такая праблема у меншай ці большай ступені, але тым не менш. Заўсёды хочацца бачыць, што ты штосьці робіш не кудысьці там у гэтую чорную дзірку, а сапраўды, што ёсць нейкая рэакцыя. І гэта вельмі складана, таму што статыстычна, тут, дарэчы, беларусы вельмі падобны на японцаў, менш каментароў, там менш нейкіх узаемадзеянняў, то бок глядзяць, але нейкае дадатковае дзеянне не робіцца. Мы ўжо паглядзелі, гэта ўжо значыць якасна. Не, вашы каментары вельмі важныя. Вашы падабайкі, ды нават дызлайкі, гэта таксама важна. У любое ўзаемадзеянне з контентам вельмі важна. Не глядзіце самі, дык парайце камусьці.
так, зрабіце, не знаю, твітик, напішыце на Тамблеры ці дзе яшчэ. Так што вось ёсць такі контент, кіньце спасылачку і так далей. Можа, хтосьці знойдзецца, хто там паглядзіць, адкаментуе. І... Ну, карацей, будзе нейкі ахоп, будзе распаўсюджанне. Прынамсі, людзі будуць ведаць, ага, ёсць пра такое. Вось, ёсць там у нас, аказваецца, агляды на фільмы. Ёсць у нас агляды на настолкі, потому што многія там лазяць ось у тыктоку, у тэлеграме мы можам знайсці. А вось такія формы, як YouTube, яны трошкі складаней. Там Twitch таксама свае ёсць складанасці. Таму заўсёды, зноў жа, зразумела, што не ўсе могуць грашыма падтрымаць, тым больш, што для крэатараў з Беларусі Google уже адключыў падтрымку. Тыпу, яно калісьці бы у мяне была. Але у тых, кого была, я вельмі спачуваю. Але вось у першую чаргу людзям нават проста увага патрэбна. Разуменне, што ты камусьці патрэбен. І таму я вось кожны раз шчыра кажу, і кожны раз я вас шчыра дзякую вам за тое, што вы глядзіце мае відэо, узаемадзейнічаеце як-неяк з імі, там тэж падабайка, дызлайк, таксама валідна, гэта ваше меркаванне, я паважаю яго. Каментар нейкі, ці што яшчэ. Выбачайце, калі я не магу там на нешта адрэагаваць адразу, не заўсёды мой стан дазваляе. Вось, але я правда ўсіх вас вельмі-вельмі люблю. І як магу, я намагаюся рабіць свой контент лепей. Вось. Зноў жа, і я вельмі рада, што ёсць людзі, якія могуць мне з гэтым дапамагчы у розным ступені. І спадзяюся, ўсё, што я задумала, яно таксама у мяне атрымаецца, і мы будзем тут з вамі кайфаваць. Зноў жа, я, напрыклад, не ганюся за вялікай колькасцю падпісчыкаў, то бок мне нармальна будзе, калі будзе і маленькая колькасць, так? Але каб гэтыя людзі вось стабільна неяк, ну, я ім штосьці давала, і яны мне штосьці давалі ў адказ. Таму, калі я бачу маленькія прагляды, ці што яшчэ статыстычна на нейкіх відэо, я пераймаюся, што я не змагла зацікавіць людзей, не змагла вось дагрукацца да іх і так далей, то бок я тут успрымаю, што гэта мая праблема як крэатаркі. І вось праз гэта я сумую, бо мне так падаецца, што я штосьці зрабіла недастаткова. Таму вось такое. Не таму, што там гульня не цікавая, ці што яшчэ. Таму па магчымасці, я ведаю, гэта бывае цяжка, але я намагаюся, у меня цяжкасць адкаментаваць штосьці, але я намагаюся глядзець, ставіць адзнакі тыя ці іншыя. Нават, не паверыце, ваше дрэннае меркаванне ў Твітары таксама прыцягванне ўвагі. Таму я, бывае, перыядычна пішу пра тыя ці іншыя шоу. Мне не патрэбны ніякія гранты, каб што зрабіць. Калі што, я тым ці іншым чынам зараблю сама грошы, куплю там сабе штосьці яшчэ. Вось. Мне проста трэба падтрымка. Вось простая чалавечая. І на гэтай ноце нарэшце мы скончым, бо традыцыя майго канала, доўгія ўступы, доўгія канцоўкі. Нагадую, што меня зовут Кацярына, гэта канал Кот-Кот, і мы абавязкова з вамі пачуемся і пабачымся. Па-па!